Пра якую спецыфічную актыўнасць на мяжы з Беларусю гаворыць прэзідэнт Зеленскі. Ці выйшаў з комы 23гадовы беларус, які спрабаваў учыніць самагубства праз адмову прытулка ў Чэхіі і пагрозу дэпартацыі. Што пра праблемы з легалізацыяй гаварылі на 5-й канферэнцыі беларусаў свету? Чаму і калі Марына Золатава атрымлівала асалоду ад жыцця ў калоніі? Добрый дзень, тут Ганна Соўваць. Мы прапануем найважнейшыя падзеі, каментары да іх у піку свабоды. Прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі 2 траўня заявіў пра спецыфічную актыўнасць на мяжы з Беларусю і пра гатоўнасць Украіны рэагаваць. І також напередодні була доволі специфічна активність на ділянках кордону України та Білорусі, з боку Білорусі. Уважно все фіксуємо, все контролюємо. І якщо буде потрібно, ми будемо реагувати. Україна готова захищати своїх людей, свій суверенітет, і кожен має це розуміти, кого намагається втягнути в будь-яку агресивну активність проти України. І ў той жа дзень ва ўкраіну з тэрыторыі Беларусі заляцеў паветраны балён. Паводле ўкраінскіх памежнікаў, гэта быў рэтранслятар сігналу для ажыццяўлення расійскіх атакаў ва ўкраіне. 2 тыдні таму Зеленскі таксама казаў пра ваенныя пагрозы з боку Беларусі. Казаў пра тое, што ў Беларусі будуюць дарогі, якія вядуць да мяжы з Украінай і абсталёўваюць артылерыйскія пазіцыі каля мяжы. Ці сапраўды цяпер існуе пагроза з боку Беларусі для Украіны, я запыталася украінскага палітоляга Яўгена Магду. Володимир Зеленський не вперше звертає увагу на Білорусь. І я думаю, що це своєрідна політична гра. Він наче говорить Лукашенку: ти знаєш, що я знаю, що ти знаєш. Або я знаю, що ти знаєш, що я знаю. Повторення ситуації 22-го року я не бачу з однієї простої причини. Тоді вторгненню передували навчання «Союзна рішучість», коли десятки тисяч російських військових були перекинуті з Росії в Білорусь, і вони начебто там мали навчатися, а потім, як сказав Лукашенко, вийшли через територію України. Я б хотів би, щоб він колись побачив щось для себе, для своєї родини, як виходять не в той вхід чи вихід, який передбачений. Але я думаю, що Зеленський підкреслює, що Україна уважно стежить за Білоруссю. Я не виключаю, що це елемент, хотів би навіть, щоб це був елемент політичної гри, пов'язаної з тим, що Лукашенко має поступово дрейфувати в бік від Росії. Хоча це, звичайно, більше сподівання, ніж реальність. Але я не бачу на сьогоднішній момент на території Білорусі російських військ і можливості їх швидко туди перекинути, щоб вони просто зразу пішли в бій. Можливості для мобілізації білорусів до лав білоруської армії я теж на сьогоднішній момент не бачу. Ловити російських туристів, які приїжджають до Білорусі, та одягати їх в білоруську форму, це такий собі варіант. Тобто Україна, знаєте, у нас є така приказка, що коли обпікся на молоці, то дмухаєш і на воду. Отак і обпікшись в 22-му році, коли звучали оцінки про те, що вторгнення неможливо, про те, що Білорусь запевняє, що ніякого вторгнення не буде, Україна сьогодні на вищому державному рівні демонструє свою увагу і готовність в разі чого реагувати. І очевидно, що білорусько-український кордон сьогодні не такий, як в лютому 22-го року. Прэзідэнт Украіны 29 красавіка падпісаў указ пра санкцыі супраць беларускіх прадпрыемстваў за садзейнічанне Расіі ва ўзброенай агрэсіі супраць Украіны. Санкцыі таксама ўвялі супраць асобаў, якія набліжаныя да Александра Лукашэнкі. Украінскі палітолог Яўген Магда называе ўвядзенне санкцый чарговым сігналам для Лукашэнкі. На жаль, не існує системи узгодження санкцій між країною, Європейським Союзом, Сполученими Штатами, Британією і так далі. Але Україна в такий спосіб дає Лукашенку сигнал. В лютому вона запровадила санкції проти самого Лукашенка, зараз проти його синів, проти підприємств оборонно-промислового комплексу, які працюють на війну, працюють на Росію, то це політичний сигнал. В такий спосіб Україна говорить: ми все бачимо, ми про все пам'ятаємо, нікому нічого не пробачимо,
і ваші можливості претендувати на відновлення України, на участь в відновленні України, ми мінімізуємо. Я бачу це так. Звичайно, що Україна має переконувати ще західних партнерів про те, що білоруські підприємства, проти яких запроваджені санкції, вони є токсичними. Адже не секрет, що це Україна зараз не веде більше торгівлю з Білоруссю, а країни Європейського Союзу таку торгівлю ведуть. І їм на руку той факт, що в Білорусі практично закрита є статистика з приводу торгівлі, і відповідно, ну там, знаєте, можна гучно обурюватись, але складно щось пропонувати. Мы все бачым, мы все памятаем, нікому нічога не прабачым. Такім чынам падсумоўвае украінскую пазіцыю украінскі палітолог Яўген Магда. 23гадовы беларус Якаў з 14 красавіка знаходзіцца ў коме ў Чэхіі. Ягоная спроба суіцыду, акрамля праблемаў у асабістым жыцці і развітання з дзяўчынай, была звязаная з адмовай атрымаць міжнародную абарону ў Чэхіі і страхам дэпартацыі ў Беларусь. Бацька Якава, Дмітрый Кудзялевіч, адзін з колішніх лідараў страйкава Беларусь-Калія, быў вымушаны ўцячы з Беларусі ў 2020 годзе. Сёння Якава перавезлі з рэанімацыйнага аддзялення чэшскага гораду Рыхнаў над Кнежнаў, дзе ён быў у аддзяленні інтэнсіўнай терапіі, у іншы шпіталь, які знаходзіцца непадалёку ад Прагі. Сёння пра стан сына расказаў «Свабодзе» бацька Дмітрый Кудзялевіч. Его состояние на вчерашний вечер еще было тяжелое, что он находится в коме, но аппарат искусственной вентиляции легких работает на вспомогательном режиме, то есть частично помогает ему дышать. Легкие уже практически самостоятельно, все органы восстановились, может не в полной степени, но работают нормальным образом. Но все равно он находится под воздействием седации, седативных препаратов. Вчера вечером в Праге в самой встречались с адвокатом, который представляет его интересы от 10 апреля, когда получен был отказ по международной защите, до 10 мая, у нас есть месяц на обжалование, идет подготовка аргументированными документами, которые могут помочь. Я скажу, что с учетом бюрократии надежда небольшая, со слов адвоката. Но я вам скажу, что здесь уже подключаются и общественные организации, и журналисты. Я не стану пассивно ждать решения суда чешского по легализации моего сына. Я, наверное, все-таки приму тоже какие-то меры со своей возможности, буду тоже бороться за судьбу своего сына. Я его не оставлю здесь в том виде, в каком сейчас, в неопределенном, в каком он находится, и никаким образом не дам его вернуть в Беларусь, потому что это для него самого в первую очередь чревато. Я очень уязвим за счет этого. Вы понимаете, в какой я ситуации нахожусь, насколько для меня дорог мой человек, самый родной, и насколько эти негодяи могут воспользоваться его состоянием и моим положением. Я его ни в коем случае не отдам, буду бороться до конца. Дмітрый Кудзялевіч кажа, што сёння ён атрымаў ліст са словамі падтрымкі ад лідаркі дэмакратычных сілаў Беларусі Святланы Ціхановскай, што ён вельмі ўдзячны ёй за гэта. Пасля 2020 году Якаў, сын Дмітрыя Кудзялевіча, яму было 17 гадоў, ён быў вымушаны з'ехаць з Беларусі праз пагрозу рэпрэсій. 3 гады ён вучыўся ва ўніверсітэце ў остраве ў Чэхіі, вучобу не атрымалася завершыць. Пасля гэтага былі розныя працы, былі спробы распачаць вучобу ва ўніверсітэце ў Празе. У выніку Якаў сутыкнуўся з праблемай легалізацыі. Хлопец падаўся на міжнародную абарону, паколькі ён і бацька ўдзельнічалі ў пратэстах у Беларусі і былі вымушаны пакінуць краіну. 10 красавіка Міністэрства ўнутраных справаў Чэхіі адмовіла яму ў міжнароднай абароне, пасля чаго хлопец зрабіў спробу самагубства. Юрыст сябра чэшскай палаты адвакатаў Алесь Міхалевіч падкрэслівае, што атрыманне статуса ўцекача – гэта заўсёды пытанне таго, наколькі добра краіна ведае ўнутраную сітуацыю ў Беларусі. Шмат краін, у тым ліку і Чэхія, і Нямецчына, патрабуюць канкрэтных умоваў, каб былі паказаны умовы канкрэтнага чалавека, чаму менавіта ў ягоным канкрэтным выпадку будзе ажыццяўляцца пераслед. І тут пытанне, ці бацька, напрыклад, грамадская дзейнасць бацькі настолькі мае вялікае значэнне, і ці будзе гэты пераслед сына праз бацьку, ці не, гэта ўжо належыць вельмі часта да рашэння канкрэтнага супрацоўніка
Міністэрства ўнутраных спраў, дэпартамента міграцыі, які прымае рашэнне, ці ў дадзеным канкрэтным выпадку чалавеку штосьці пагражае ці не пагражае. І, безумоўна, калі гэта пытанне пераследу праз сваякоў, даказваць такі пераслед заўсёды нашмат цяжэй. Так? Таму што калі гэта пераслед асабісты, калі гэта асабліва крымінальная справа на чалавека ў Беларусі, калі ён там знаходзіўся перад гэтым, сядзеў на сутках і ёсць факты новага пераследу і пагрозаў, гэта адно. А калі гэта агульная сітуацыя ў Беларусі і пагрозы, таму што чалавек належыць да сям'і, напрыклад, кагосьці, але чалавек пры гэтым з'яўляецца паўнагадовым, так? Ён не ахоплены заявай бацькі, ён сам падае са сваёй асобнай заяўкай. Таму з такой праблемай мы будзем сустракацца ўсё больш і больш. Таксама праблема наяўнасці інфармацыі пра Беларусь, таму што для нас, як для людзей, якія займаюцца Беларусю, ніякіх пытанняў няма. Мы ведаем, што які пераслед ажыццяўляецца ў Беларусі. Але чым далей ты ад Беларусі ад'язджаеш, і Чэхія ў гэтым плане яшчэ сярод сярэдніх краінаў, не найгоршых, так? Але калі чалавек, напрыклад, будзе падавацца ў Партугаліі, ў Гішпаніі, ў Італіі, там дастаткова часта інфармацыі пра Беларусь маюць нашмат менш, і трэба пачынаць даказваць увогуле па стандартнай схеме, што чалавек пераследуецца, што менавіта яму канкрэтна пагражае, штосьці пагражае. І заўсёды гэта праблема, таму што часта на адміністрацыйным узроўні чыноўнік прымае рашэнне як чыноўнік. Это значыць, што адмоўлю так я на ўсялякі выпадак, няхай ён ідзе в суд і няхай в судзе разбіраецца. Юрыст, сябра Чэшскай палаты адвакатаў Алесь Міхалевіч. Свабода працягвае сачыць за лёсам і за станам здароўя Якава Кудзялевіча. Праблемы з легалізацыяй беларусаў абмяркоўваліся на 5-й канферэнцыі беларусаў і беларусак свету, якая прайшла 1-2 траўня ў Варшаве. Па выніках канферэнцыі я запытала адну з удзельніцу, заснавальніцу і прадстаўніцу Асацыяцыі беларусаў у Амерыцы Надзею Нортан пра асноўныя выклікі, якія цяпер стаяць перад беларускай дыяспарай. Тое, што і пачула я, бо, конечно, кожны там пра свой фільтр, гэта аб'яднанне. То бок былі пошукі розных шляхоў, як можна больш аб'яднацца і ўзаемадзейнічаць. І мне падалося, гэта вельмі было добра і цікава, і суадносна і тое, што патрэбна, потому што зараз як узаемадзейнічаць, таксама шмат было прысвечана таму, як узаемадзейнічаць з прадстаўнікамі іншых краін, то бок з тымі, хто з мясцовымі, і каб ужо, скажем так, адкрывацца, выходзіць са свайго бабла. І гэта было там шэраг працоўных групаў, у адных з іх мы якраз такі пра гэта прагаворвалі, што надышла пара як бы ўжо выходзіць у свет, то бок паказваць свету, які мы, беларусы, класны. Вельмі шмат прысвячалася, фактычна, я бы сказала, што ледзьве не кожны прадстаўнік краіны дыяспаральнай і дыяспары закранаў пытанне легалізацыі і, самае галоўнае, шляхі выйсця. І было вельмі крута, што мне я першы раз удзельнічала офлайн, і было вельмі класна, што сканцэнтраваліся менавіта на дыяспарах, і былі такія, назывались pitch market, дзе розныя прадстаўнікі дыяспар распавядалі пра свае паспяховыя кейсы. І трэба адзначыць якраз, што шмат з іх менавіта было завязана з легалізацыяй, то бок якім чынам удалося прабіць там той или иной паспяховы кейс, які прыводзіў, або просто прасоўваў гэтую тэму, там, умоўна, павялічваў, напрыклад, тэрмін выдачы пашпартоў нейкіх легальных дакументаў, альбо увогуле атрымання грамадзянства. І па шырасці, калі сидзіш і слухаеш гэта все, што там у Гішпаніі так, а ў Аўстрыі так, а ў Францыі гэтак, конечно, просто уяўляеш моц нашу дыяспаральную. Наколькі беларусы столькі займаюцца гэтай адвакацыяй.
лабіраваннем інтарэсаў, і калі гэта вот, ну, як бы часамі дзесьці ў нейкіх навінах, то бок ты просто не адчуваеш, што насамрэч ну, вельмі шмат робіцца. Вось, і вельмі шмат уже дасягаецца. Ну, я уже не кажу, што, конечно, прафесіяналізм беларусаў, ну, вот, вельмі моцна вырас, потому што я згадваю там 20-й год, 21-й год, ну, падобныя канферэнцыі, ну, гэта было зусім па-іншаму. Тады, канешне, выклікі былі іншыя, але зараз ужо ёсць такое, ну, добрае разуменне, у якім кірунку ісці, якім чынам дапамагаць беларусам. А гэта была Надзея Нортан, сузаснавальніца і прадстаўніца Асацыяцыі беларусаў у Амерыцы. А фотарэпартаж і асноўныя выступы з канферэнцыі беларусаў беларусак свету ў Варшаве даступныя на ўсіх платформах Радыё Свабода. Марына. Так палізняволеная Марына Золатава прадстаўлялася ў калоніі пры знаёмстве. Яна ніколі не падкрэслівала, што была галоўнай рэдактаркай найбуйнейшага беларускага незалежнага партала «Тутбай». 18 траўня 2021 году Золатаву затрымалі сілавікі, асудзілі на 12 гадоў калоніі. Яна прабыла ў зняволенні больш за 4,5 гады. 13 снежня 2025 году яе вызвалілі з гомельскай калоніі і вывезлі з вялікай групы палізняволеных ва ўкраіну, адтуль у Польшчу. Пра жыццё ў Варшаве, працу швачкай у калоніі дзяцей Марына Золатава расказала ў вялікім інтэрв'ю Радыё Свабода. Ну, крык – гэта сапраўды то, што спачатку мяне вельмі здзівіла ў калоніі, бо у СІЗА такога не было, а ў калоніі, як толькі мы трапілі, гэта першае, на што я звярнула ўвагу, гэта крык. Але што гэта за крык? Гэта не крык там з боку адміністрацыі. Не, гэта хутчэй так асуджаны прывыклі паміж сабой кантактаваць, таму што, ну, відаць, так было прынята ў іх жыцці. Для іх гэта было нармальнай з'явай. Вось. І па-іншаму яны, відаць, не навучыліся кантактаваць. І спачатку ты нейкі час да гэтага прывыкаеш, пасля ты разумееш, што для іх гэта проста нармальны спосаб перадачы інфармацыі. Што яны не ўкладаюць гэты крык, там, злосці ці, не ведаю, там, нейкага асаблівага стаўлення. Проста яны так прывыклі. Вось. Але, ну, сапраўды, калі крык, ён проста вельмі напружвае мяне. Не люблю гэтых всех гэтага шуму агрэсіўнага. І таму, канешне, трэба тут трошки адпачыць ад гэтай нагрузкі вонкавай. Ну, прымус. Гэта тое, што ты сам не вырашаеш тое, што ты робіш. Ты не вырашаеш, што ты апранеш сёння, што ты будзеш есці, што ты будзеш рабіць, што ты будзеш чытаць. Ты мусіш хадзіць у шэрагах па 5 чалавек, так, і не можаш сам пайсці куды-небудзь. Вось, ты мусіш рабіць тую працу, якую ты мусіш рабіць, а не тую, якую хочаш. Вось, аднолькаваць гэта. Ну, і вельмі шмат было, конечно, такіх момантаў, калі табе здавалася, што ў тым, што вы робіце, няма ніякага сэнсу. Там, не ведаю, нейкія інвентарныя работы, дзе табе трэба перацягнуць пясок, там, ведро з пяском куды-небудзь, а пасля твая калега ператасківае яго абратна ці са снегам, нешта-небудзь такое. Ну, часам здавалася, што ў гэтых дзеяннях няма ніякага сэнсу. Не самы складаны працэс, не самая складаная праца, якую я рабіла ў жыцці, і часам нават атрымлівала асалоду, асабліва ў момант, калі вся фабрыка, напрыклад, шые форму, а наша брыгада шые бялізну пасцельную. І я памятаю, што у нас была такая бялізна з коцікамі, і надпіс быў на англійскай мове. Я па-англійску зараз не скажу, як там было дакладна, а пераклад быў такі, што гэты коцік не будзе супраць, калі ты ляжаш на самым краешку гэтага ложка. Ну, нешта такое. Ну, і гэта было міла. Вось, то бок нават у такія часы, в прынцыпе, не тое, каб можна было атрымліваць асалоду, але
Ну, скажем, ну, прынамсі, у той момант я не пакутавала, калі шыла такую бялізну. Цалкам відэаінтэрв'ю з былой палізняволенай Марынай Золатавай глядзіце на асноўным YouTube-канале «Свабоды», а тэкст чытайце на нашым сайце свабода.орг. Гэта быў пік свабоды з найважнейшымі падзеямі і іх аналізам. На гэтым я, Ганна Соусь, развітваюся з вамі, пабачымся, пачуемся неўзабаве.